Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, можна яго і глядзець і слухаць. Глядзець на аккаунтах Еўрарадыё ў сацыяльных сетках, Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. У апошнія дні чэрвеня дэпутаты Палаты прадстаўнікоў ухвалілі досыць такі скандальны законапраект, які атрымаў назву «Закон аб адтэрміноўках». Міністэрства абароны з дапамогай гэтага закона спадзяецца перамагчы ў сваёй вайне з ухілістамі. Але ці насамрэч усё так проста, і ці атрымаецца перамагчы адно, але не згубіць ў нечым іншым, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта дэпутат Палаты прадстаўнікоў, старшыня таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарыны, спадарня Алена Анісім і сустаршыня грамадскай ініцыятывы «Гавары праўду» Андрэй Дмітрыеў. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Спадарня Алена, выбачаюся, расхваляваўся пасля адпачынку, убачыўшы вот такіх гасцей выбітных у сябе ў студыі. Я, калі пісаў анонс да нашага эфіру, так і напісаў: не служыў ні мужик. Ось вы прытрымліваецеся такой вот пазіцыі, менавіта вот жартаўлівай, не жартаўлівай, але тым не менш? Ну, я прытрымліваюся той пазіцыі, што кожны мужчына мусіць умець абараніць сябе, сваю сям'ю і сваю краіну. А ўжо служыў ён у рэгулярных войсках ці праходзіў службу ў рэзерве, гэта ўжо пытанне другое. Але насамрэч мужчына для мяне, безумоўна, гэта абаронца. Тым не менш, калі гэты законапраект паступіў у Палату прадстаўнікоў, вось я так разумею, што ён пайшоў адразу ў профільную камісію, але вы, усе ж дэпутаты атрымліваюць гэты законапраект, вывучаюць его, асабліва калі ён іх цікавіць, хвалюе. Вы займаліся вывучэннем? На жаль, Зміцер, не, па той простай прычыне, што так супала, калі ён паступаў ужо ў камісію і мы даведаліся, што будзе разгляд. Я якраз была ў Савеце Еўропы у службовай камандзіроўцы, дзе не разглядалася пытанне Беларусі, але тым не менш, ну, як бы была важная прысутнасць дэпутатаў ад Беларусі. Таму, як бы вось гэтае першаснае галасаванне я, на жаль, прапусціла. Тым не менш, тое, што закладзена ў гэтым законапраекце на той момант, уже фактычна законе, хоць ён яшчэ не быў разгледжаны ў Канстытуцыйным судзе, не атрымаў яго, так бы мовіць, добро. Тым не менш, тыя нормы, якія там закладзеныя, вы з імі згодныя? Ну, я не зусім згодная з тым, як у нас падыходзіць увогуле да вайсковай службы. Я лічу, што на сённяшні дзень наша краіна, Рэспубліка Беларусь, павінна была б ужо перагледзець сваю вайсковую дактрыну, зыходзячы з той сітуацыі, якая на сёння склалася ў свеце. Таму што мы пакуль што карыстаемся той спадчынай, якая засталася нам падчас Савецкага Саюза, і то не ўсім. Ну, напрыклад, вось я знаходжуся як бы ў рэзерве, мушу быць, таму што ў свой час у нас была вайсковая, ваенная, дакладней, кафедра, на якой праходзілі такое навучанне ўсе, і хлопцы, і дзяўчаты. Заўважце, я вучылася на філалагічным факультэце. А вось, я не лічу, што гэта, скажам, там, страчаны час, таму што шмат што з таго, што мы там даведваліся, хоць гэта было не зусім у навінку, таму што яшчэ і ў школе у нас была пачатковая вайсковая падрыхтоўка, на якой мы таксама ўсе, паўтаруся, все і хлопцы і дзяўчаты умелі разбіраць аўтаматам за 45 секунд. І лепшыя з лепшых траплялі на спаборніцтвы, дзе, скажам, супернічалі ў тым, наколькі метка мы і трапна страляем. А вось, таму, як бы у мяне такое, скажем, неадназначнае стаўленне да гэтага закона. Все ж я паўтаруся, што грамадства будзе больш, скажем, даверлівае да ўлады, калі ў нас не будзе такіх выпадкаў, пра якія мы даведаліся, тое, што адбывалася ў печах. Прычым, трэба сказаць, што чуткі пра гэта хадзілі даўно, яшчэ з часоў Савецкага Саюза, аднак ніхто ніякіх мераў не прымаў, гэтаму не надавалася галоснасць, і дзякую, што адна з маці
аказалася настолькі настойлівай, што ўсё ж таки давяла справу з гэтым да канца, і людзі пачалі гаварыць пра такія недобрыя справы ў войску. Гэта той момант, які адхіляе грамадства ад войска, не давярае, прымушае не давяраць начальству, а значыць, прымушае глядзець на тое, каб нейкім чынам дзяцей таксама ў гэтае войска не адпускаць. Андрей, ты, наколькі я ведаю, вот глядзеў па тваіх допісах і відэазварот быў, адразу заняў такую вот пазіцыю крытычную адносна гэтага і законапраекта, і зараз ужо закона. Такім чынам, вот ты лічыш, што з дапамогай гэтага закона, гэтых правак Міністэрства абароны не здолее перамагчы ухілістаў, якіх, па словах міністра абароны Раўкова, штогод у нас да 4000 чалавек. Я лічу, што... Ці ухіляцца гэта добра? Я лічу, што... Розныя пытанні, пачакай. Давай першае пытанне наконт таго, да чаго гэта прывядзе. Гэта прывядзе да яшчэ большай колькасці людзей, яшчэ большай колькасці моладзі. Я кажу зараз пра маладых хлапцоў, якія набудуць квіток за 30 еўра у один бок на Ryanair ці Wizz Air, да, і паляцяць шукаць свой лёс у любой замежнай краіне, дзе ім не трэба не будзе служыць, дзе за імі не будуць ганяцца, наадварот будуць казаць ім: вось вам месца працы, вось вам вучоба, навучайцеся, бо нам патрэбны славяне, якія лёгка асімілююцца, якія вывучаюць мову, якія цудоўна могуць працаваць і ў Польшы, і ў Нямецчыны, паўсюль. Таму мне падаецца, што гэтая прапанова, гэты закон, у меня якраз такі да яго вельмі адназначна негатыўнае стаўленне, бо ён супярэчыць інтарэсам Беларусі, ён супярэчыць інтарэсам нават іншых ведомстваў унутры там, да, ураду. Мы бачым, як проста пэўная колькасць генералаў, якім пад хвост далі за тое, што там у іх кепскія прызыўныя лічбы, сели за таким уже столом і вырашылі, як нам выправіць сітуацыю. І зрабілі, не падумаўшы пра іншых, тое, што яны могуць зрабіць. Дзяржаць, а не пушаць. Да? Давайте ужестачым, як яны сказалі. Больш за тое, яны нават не падумалі, што, можа, трэба спытаць саміх людзей. Дзе было абмеркаванне такого важного законапраекта? Чаму ён так паступіў, што спадарня Анісім, на некалькі дзён выпаўшая з працы сваёй палаты прадстаўнікоў, ужо не мае шансаў з ім азнаёміцца? Вось такі законапраект трэба было паўгады абмяркоўваць. Не, нас як грамадства проста выкашлялі з гэтага, бо яны лічаць, што ім лепш відаць, да? Што ім лепш разумець, што ім там патрэбна. Быццам бы ім нечым абвязаны. Я зноў слухаў, вось мне падаецца, гэта быў твой стрым, ці можа некага з вашых, ад генерала ў палаце прадстаўнікоў. Ён кажа: вы должны отдать долг родине. Я вось што хачу сказаць. Хацелася б ужо пабачыць, як і родина хаця б нейкія пазыкі таксама вяртае назад грамадзянам. Адна зараз толькі бяруць усялякія паборы, бяруць усё, што могуць. Зараз бяруць дзяцей у войска. Хацелася б пабачыць, што нам аддаюць за гэта. Да? А гэта што можа быць? Я хачу працягнуць наконт войска. На першае, ужо кажам шмат гадоў пра гэты... пра тое, што трэба, каб служба в арміі, у войску трапляла ў страхавы пенсійны стаж. Зараз мы яшчэ маем пазіцыю яшчэ аднаго перадавого, у кавычках, двукосці міністэрства сацыяльнай з абароны, якая кажа: не, гэта кепска, гэта не патрэбна. Што гэта такое? Ужо не кажу пра тое, што які ўвогуле сёння нагода служыць. Я вось паслухаў спадарню Анісім, кажа, што кожны мужчына павінен абараняць, так ён абараняе. Ён ходзіць на працу, ён зарабляе грошы для сваёй жонкі, для сваіх дзяцей, для сваёй сям'і, будуе, мы жывем не ў войску, не ў ваенным часе, а ў мірным. А калі заўтра вайна, калі заўтра ў паход? А калі заўтра вайна, то паглядзіце на тое, як зараз вядзецца вайна. І вядзецца яна не пехотай, да? Вядзецца яна высокаточнай зброі, высокадакладнай зброі, і вядзецца яна ўжо зусім па-іншаму. Я не кажу, што не трэба даваць пэўныя веды, але што трэба цалкам пераглядзець стаўленне найперш дзяржавы да грамадзяніна, калі мы хочам, каб тут людзі ўвогуле засталіся жыць, і другое стаўленне ўвогуле наша агульнае да арміі. Бо тое, што сёння адбываецца, калі я вось ехаў сюды, чытаў маці з Гародні спрабуе давесці справу да суда, ніяк не можа, бо сын загінуў у вайскавой частцы, ёй все адмаўляюць. Святлана Коржыч, давайте будзем шчырымі. Там шмат ніякіх высокіх генеральскіх пагонаў на скам'і падсудных я не бачу.
але бачу тых зноў сяржантаў, зноў малодшы гэта афіцэрскі састаў. Паслухайце, так калі нарэшце генералы, вось якія прымаюць такія ганебныя рашэнні, пачнуць трымаць хаця б нейкую адказнасць перад намі, перад бацькамі, бо гэта мы і утрымліваем гэтую армію на нашы падаткі, але і дзяцей туды аддаем. За 45 секундаў аўтамат не разбярэ, адразу бачна. Зміцер, я адслужыў у войску, таму я разбяру аўтамат, але я ўпэўнены, што калі пачнецца вайна, вось гэта мне дакладна не прыгадзіцца, разумееш? Добра, тым не менш, спадарыня Алена, вы сказалі, хоць у вас і ёсць пытанні і пэўныя прэтэнзіі да гэтага закона, тым не менш, збольшага вы з ім, ну, как бы так... Я не зусім так сказала. Сказала, што патрабуе перагляду наша вайсковая дактрына. Таму што на сённяшні дзень, гледзячы па тым, у розных, дарэчы, раёнах вайна вядзецца па-рознаму. І, безумоўна, хапае і таго, каб людзей выкарыстоўвалі менавіта, даруйце, як гарматнае мяса. Таму я і кажу, што калі наша Беларусь на пачатку 90-х гадоў засведчыла сябе як нейтральная дзяржава, мы мусім сваю вайсковую дактрыну наладжваць менавіта зыходзячы з гэтага, беручы за досвед, магчыма, такія краіны, як Швейцарыя, якая, скажам, у нечым трошачкі не зусім як наша, все-таки это федэральная краіна, тым не менш, яна мае свой досвед менавіта утрымання рэзервовай. Але дзе фактычна ў кожнага там у сейфе стаіць аўтамат. Вось я пра што і кажу, таму што яны умеюць карыстацца зброяй, яны умеюць адказваць за тое, што яны карыстаюцца зброяй. Яны ніколі не дапусцяць да таго, каб выкарыстоўваць гэтую зброю не па прызначэнні. Яны пад сваю адказнасць, тое, што яны навучыліся ў войску валодаць зброяй, яны падпісваюць пэўную паперу, што яны выкарыстаюць толькі ў момант неабходнасці. Да таго ж, як ўжо вывучыў дакладна мой памочнік, у іх, як кажуць, кожны рэзервіст у момант X ведае, куды яму бегчы, колькі яму даецца на гэта хвілін, куды ён патрапіць, якая ягоная вайсковая частка і так далей. Нічога гэтага у нас, магчыма, гэта гіпатэтычна у нас і ёсць, аднак гэта выклікае пэўнае пытанне. Таму я лічу, што пачынаць нам перш за ўсё трэба з таго, якое войска нам патрэбна, бо час ад часу кіраўнік краіны кажа пра то, што нам там трэба ці то 45 тысяч войска такога мабільнага, ці то там можа 60 тысяч. Адным словам, пачынаць трэба з гэтага, паглядзець, колькі ў нас ужо ёсць навучаных у сувораўскім вучылішчы, у кадецкіх нашых вучылішчах. І тады глядзець, можа нам дастаткова мець такую мабільную, прафесійную армію, войска невялікая, але мець дастаткова вялікі рэзерв людзей, якія будуць, як вось Андрэй зазначыў, падрыхтаваныя да вядзення вайны у такіх вось новых тэхналагічных умовах. Я б дадаў толькі, што гэта ж пытанне вось у гэтага законапраекта, яно не толькі пра войска, яно значна большае, яно пра адукацыю. Мы сёння кажам, трэба, каб моладзь была адукаваная, без гэтага краіна далей не пойдзе. І што робіцца? Перарываецца зараз працэс адукацыі. У свой час у Савецкім Саюзе, дарэчы, адмянілі, вось далі некалькі магчымасцяў чалавеку працягваць адукацыю, бо Капіца давёў да тадашняго кіраўніцтва партыі, што гэта вельмі ганебная справа разрываць адукацыю. А зараз мы зноў на тыя ж самыя граблі. І што паказала гэта сітуацыя? Не толькі гэта, што чыноўнікі ў міністэрстве абароны, яны настолькі адарваныя ад людзей, адарваны ад таго, чым мы сёння жывем, і адарваны ад краіны, ўрэшце рэшт, бо павінны думаць аб краіне, а думаюць пра свае лічбы і пра сваю прэмію. Яны ж ястрыбы, яны ў небе. Якія яны ястрыбы? Ну так няхай лятуць, куды падалей. Вот мы зараз перарвемся на невялічкую паузу, пасля працягнем нашу размову. Я нагадаю, што ў нас у гасцях дэпутат Алена Анісім і кіраўнік кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыеў, Зміцер Лукашук у студыі. Гаворым пра закон аб абтэрміноўках ад службы ў арміі. Маеш спадарожнікавую талерку? У нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусаў на ўсход, частота 12380 МГц, гарызантальная полярызацыя, хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі. Еврорадио.
Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Сёння адбудзецца поўнае сонечнае зацьменне, але беларусы з Беларусі яго не ўбачаць. 2 ліпеня адбудзецца першае поўнае сонечнае зацьменне сёлета, яно будзе доўжыцца 4 хвіліны 33 секунды і найлепей яго ўбачаць жыхары паўднёвай Амерыкі. На жаль, беларусы не пабачаць, паведамляе астрафатограф Віктор Малышчыц. Да канца гэтага года нічога не будзе такога, нават частковых фаз зусім не будзе з Беларусі відаць, сказаў ён. Под Бранском Беларусь на фуры. Наехал на микроавтобус, загинули 3 чалавекі. 23-гадоваму грамадзяніну нашай краіны, жыхару Віцебшчыны, пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. Трагедыя адбылася о 13-й гадзіне на 145-м кіламетры аўтадарогі Бранск-Новазыбка. Беларус разварочваў грузавік і сутыкнуўся з Мерседес-Бенц. Загінулі пасажыры ва ўзросце ад 25 до 54 гадоў. 12 чалавек пацярпелі, сярод іх 3 дзяцей. Дональд Трамп таксама хоча параду вывесці на вуліцы Вашынгтону танкі. 4 ліпеня ў Дзень незалежнасці ЗША на святочным мерапрыемстве, на якім выдаткавана $870 000 на парад. Інфармуе пра гэта CNN. Трамп паабяцаў відовішча, якога амерыканцы не бачылі на зямлі, і ў небе з'явяцца найлепшыя ў свеце знішчальнікі ды танкі. У Мінск прывязуць кубак Гагарыны, з ім можна будзе сфотаграфавацца. Пра гэта інфармуе прэс-служба хакейнага клуба юнацтва Мінск. У пятніцу 5 ліпеня кубак выставяць у фае лядовай арэны ў парку Горкага ад 17 до 19. Усе ахвотныя змогуць зрабіць фота ці селфі. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарады і разам з дэпутатам Аленай Анісім і кіраўніком кампаніі «Гавары праўду» Андрэем Дмітраевым мы працягваем размову пра закон аб адтэрміноўцы ад арміі. Спадарня Алена, вы выкладчыца. Так. Вы самі вучыліся на філфаку, вы ведаеце всю гэтую кухню атрымання адукацыі. Паводле гэтага закона уже фактычна нельга атрымаць адтэрміноўку, што мы раней мелі, калі чалавек хоча працягнуць пасля ВНУ навучанне там у магістратуры, аспірантуры і гэтак далей. Гэта нормально? Ну, пайшоў, адслужыў, вярнуўся, потым пайшоў у магістратуру. Ну, справа ўся ў тым, што гэта ўсё пэўным чынам абцяжарваецца. Я вам хочу сказаць, што нават тое, што чалавек можа трапіць у войска ўжо пасля заканчэння ВНУ, гэта таксама часам становіцца для яго перашкодай пры атрыманні размеркавання. І гэта таксама такі нюанс. Таму тут нам трэба глядзець трошачкі шырэй увогуле. Таму я лічу, што не настолькі будзе у нас шмат людзей, якія будуць працягваць сваю адукацыю. Я вам адкрыю, напэўна, адзін сакрэт, што нягледзячы на тое, што ў нас на сёння абавязковая базавая адукацыя, ёсць установы, якія не даюць дакумента аб атрыманні базавай адукацыі, нават базавай. Таму гэта пытанне асобнае, канешне, але я проста вяду да таго, што сітуацыя нашмат больш складаная, чым гэта падаецца, канешне, генералам ці там падпалкоўнікам у іхніх кабінетах. Бо гэта закранае не толькі права чалавека навучацца атрымаць там вышэйшую адукацыю, так, ці там закончыць атрыманне вышэйшай адукацыі, таму што не заўсёды яны нават могуць цалкам закончыць установу, не кажучы ўжо пра аспірантуру і так далей. Вось. Таму тут, як кажуць, вельмі добра было б не проста там адпісацца, што не выкліча гэты дакумент крымінагенна там усплёску злачыннасці і так далей. Бо насамрэч ужо нават само адхіленне ад вайсковай службы, гэта ўжо ёсць пераступанне закону, гэта ўжо ёсць павышэнне крымінагеннай абстаноўкі ў краіне. Таму я лічу, што варта было б, канешне, хаця каб Канстытуцыйны суд прыпыніў дзеянне гэтага закона, каб мы ўсё ж такі селі, палічылі вельмі добра, што і як, і далі магчымасць кожнаму
чалавеку атрымаць вышэйшую адукацыю, дакладней кажучы, тую адукацыю, якую ён лічыць патрэбным. Тому што на сёння можа так здарыцца, што чалавек не зможа атрымаць нават сярэднюю спецыяльную адукацыю. Чакайце, я вот просто засяроджу сваю думку на ваших словах. Вы зараз прапанавалі даць гэтаму закону, фактычна ухваленаму і дэпутатамі верхняй і ніжняй палаты задні ход. Накласці вето Так, на вельмі прымяненне добра. гэтага Это закона. было правільнае рашэнне з пункту гледжання Конституцыйнага суда, адправіць яго на дапрацоўку, няхай яго дапрацоўваюць, няхай сапраўды робяць і грамадскае абмеркаванне, і сапраўды яго абмяркоўвае, я так разумею, уже наступны склад палаты прадстаўнікоў. Бо, разумееце, гэты закон, ён пра татальную несправядлівасць. Пра несправядлівасць, якая з боку дзяржаўных установаў да грамадзянаў. Так? Несправядлівасць да людзей. Ён дае магчымасць сёння, можа быць, Міністэрства абароны на нейкі кароткі час павялічыць вось гэтыя менавітыя лічбы. Але рэпутацыя войска, сапраўды зараз сапсаваная. У гэты закон не ўнесена ні адна папраўка, якая была датычная змаганні з дзедаўшчыны. Спадарня Алена пра гэта казала, але ж давайте сказаць, гэта сёння просто, я не ведаю, што месяц мы атрымоўваем гэтыя навіны, да? Дзе папраўкі? Гавары праўду, свой час прадставіла 13 прапановаў, будуючыся на міжнародным досведзе, што зрабіць. Давайте абмяркоўваць. Што мы сёння кажам пра яшчэ одно нововвядзенне, мы кажам, давайте кожны салдат-срочнік павінен быць застрахаваны, каб што за дзяржаўны кошт, калі што здарыцца, каб сям'я, каб ён нешта атрымалі. Вось пакуль мы не зробім армію прываблівай, войска прываблівым, нельга казаць пра нейкае павелічэнне. Другая тэма. Давайте все ж таки вызначымся, да чаго мы ідзем. Якая мэта сёння ў нас, калі мы кажам пра моладзь. Краіна, Беларусь, гэта стареючая краіна. Хто тут працаваць будзе? Мы, я так разумею, сёння ідзем да таго, каб канкураваць за моладзь краінамі, як Польша, як Літва, як Венгрыя. А гэта азначае, што тут трэба ствараць умовы, каб чалавек сёння ў 18 год задумаўся, дзе я буду будаваць свой дом, разумеў, так, вось тут, дзе я буду працаваць, вось тут. І за гэта змагацца, гэта будзе справядліва, каб мы на гэтых людзей рабілі стаўку. І мы казалі, слухай, ты адукацыю атрымаеш, і дзеці твою адукацыю атрымаюць, і будзеш, і дом у цябе будзе, калі будзеш нармальна працаваць, і тады гэта будзе сапраўды пра краіну для людзей, як у нас кажуць. А сёння гэта краіна для чыноўнікаў, якія хочуць кожны ў сваёй галіне, не азіраючыся на ўсіх астатніх, паправіць нейкія лічбы, а ў выніку галоўныя лічбы роста нашай краіны, развіцця нашай краіны ад гэтага толькі горш. Такім чынам, я вярнуся яшчэ раз да гэтых слоў. Зараз і дэпутат палаты прадстаўнікоў Алена Анісім і прадстаўнік «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыяў выступілі за тое, каб Канстытуцыйны суд, у які закон аб тэрміноўцы ў службе ў арміі павінен быць прааналізаваны на адпаведнасці Канстытуцыі ўсім іншым заканадаўчым актам, каб Канстытуцыйны суд наклаў вета і вярнуў гэты закон на дапрацоўку ў палату прадстаўнікоў, Міністэрства абароны і гэтак далей. Выбачайце, я вот зараз сходу не прыгадаю ніводнага выпадку, калі б Канстытуцыйны суд ужо ухваленыя верхняй і ніжняй палатай дэпутатаў, то есть парламентарыямі і сенатарамі законапраект вяртаў на нейкую там дапрацоўку. Павінен быць калі-небудзь прэцэдэнт. Што, і я да чаго вяду, што я нешта вельмі моцна сумняваюся, што яшчэ, наколькі я ведаю, гэты закон не паступіў у Канстытуцыйны суд, што калі ён заўтра прыйдзе, то паслязаўтра суддзі збяруцца і скажуць, от што-то не тое мы тут падумалі, а яшчэ паглядзелі эфір Анісіма і Дзмітрыева і вырашылі, што да, маюць яны рацыю, давай-ка мы яго завернем. Што можна зрабіць на сённяшні дзень? І хто можа што зрабіць, каб дапамагчы суддзям КС прыняць такое рашэнне? Ідэальны варыянт. Гэта, па-першае, падрыхтаваць вось такі зварот у Канстытуцыйны суд з абгрунтаваннем таго, што гэты закон у такім яго выглядзе, якім ён прыняты, выкліча выбух крымінагеннай, як я кажу, павышэнне крымінагеннай злачыннасці. Гэта першае, што па-другое, прыкласці, магчыма, альтэрнатыўны законапраект і прапанаваць яго на разгляд. Хто гэта зробіць? Хто падрыхтуе такі зварот? Гіпатэтычна кожны можа. Гіпатэтычна, на жаль, гаспадарыня Алена, я скажу нет.
бо у Беларусі не кожны можа звяртацца ў Канстытуцыйны суд, а толькі депутаты і такая вызначаная колькасць людзей. Гэта, дарэчы, кепска, гэта трэба мяняць. Трэба, каб людзі, прынамсі, можа, не ад адной фізічнай асобы, але ад пэўнай грамады мелі такую магчымасць. Але сёння важна, каб людзі казалі ў інтэрнэце, казалі там, дзе яны працуюць. Бо, разумееце, глядзіце, вось я недавно глядзеў некае інтэрв'ю з Падарні Качанавай. Яна казала пра тое, што іх мэта ёсць амаладжэнне кадраў, і гэта вельмі добра. Вось я гэта падтрымліваю, да? Але вось гэты законапраект о прызыве, ён жа проста напрост супярэчыць гэтай мэце, бо ён зараз будзе рабіць яшчэ адзін бар'ер для тых хлапцоў, якія маглі пайсці працаваць у выканкамы, да, маглі пайсці на дзяржслужбу, а ім яшчэ адзін бар'ер. Ты не служыў, да, там, ці як там пачнуць разбірацца. А беларусы, гэта, ведаеце, мы ж якія людзі? Мы такія людзі, якія, калі мы разумеем, што нас будуць дадаткова правяраць, то, можа, лепш не трэба. Тым больш, што сёння дзяржслужба гэта невялікія заробкі, асабліва вось на гэтым пачатковым узроўні. Гэта шмат працы, гэта вялікая адказнасць, не так шмат паўнамоцтваў. То бок, насамрэч, і так шмат нагодаў маладым людзям не ісці туды працаваць. А Міністэрства абароны што робіць? Яна кажа, і не трэба. І не давайце, мы пойдзем супраць гэтага. Чаму адміністрацыя прэзідэнта прапусціла гэта? Для мяне загадка. Я б хацеў сказаць, што мне падаецца, што і сам Александр Лукашенко, як кіраўнік краіны, павінен разумець, што гэта ж не пафасныя словы і не парад, гэта ж жыццё людзей. І ён бы мог таксама на гэта паўплываць, я ўпэўнены. Тут не тое, што людзі не хочуць служыць у войску, але давайце зробім гэта войска зноў-такі такім, якім хочацца служыць, дзе я як бацька, я бацька 3 сыноў. Да, дзе як бацька буду разумець, што ён там робіць, што ён са мной на сувязі, што ён сапраўды там служыць, а не займаецца нечым іншым, што ён не губляе свае гады. Плац падмятаць таксама? Не, дарэчы, плац падмятаць сапраўды таксама патрэбна, але толькі гэтым займацца, у гэтым жа справа, да? І шмат пытанняў, што ён павінен гэта адслужыў, залічылі калі ён адслужыў, яшчэ не атрымаў вышэйшую адукацыю, давайте думаць пра спецыяльныя магчымасці для такіх хлапцоў пасля ісці на вышэйшую, бо мы разумеем, як складана зноў узгадваць гэтыя веды. Ты зараз шмат што ўзгадаеш са школы? Я думаю, што не вельмі шмат, да? Тогда што азначае? Калі чалавек, напрыклад, пайшоў пасля сярэдняй школы ў армію, у войска, давайце яму бясплатныя гадавыя курсы падрыхтоўкі да паступлення ў вуз за кошт дзяржавы. То бок давайце прыдумаем, і я думаю, што можна шмат напрацаваць такога, што зробіць гэта прывабным, і тады такім чынам будзем павялічваць лічбы. Да, яны, можа, не так хутка павялічыцца, як хочуць генералы, але гэта будзе устойліва і гэта будзе ад душы. А тое, што яны зараз робяць, гэта праз калена людзей ламаць, а гэта несправядліва. Так, у свой час тыя, хто адслужыў войску, мелі пэўныя прывілеі, мелі пэўныя дадатковыя магчымасці для таго, каб, як кажа Андрэй, атрымаць вышэйшую адукацыю. А на сённяшні дзень войска спецыяльна робіцца як перашкода для таго, каб ажыццявіць нейкія свае планы ў жыцці. Як я кажу, калі я даведалася, што чалавек нармальна заканчвае эканамічны ВНУ, і пры размеркаванні у яго ўзнікаюць праблемы, таму што яго тут хацелі бы ўзяць і там маглі бы ўзяць, але як толькі чуюць, што яго могуць забраць у войска, адразу перашкода. Скажыце, хто пасля этого захоча служыць у войску? Сапраўды, ёсць розныя нюансы, апроч той сітуацыі пра дзедаўшчыну, пра якую мы зараз сказалі, ёсць шмат іншых. Чаму гэты закон выключна карны? Чаму там няма ніякіх заахвочваючых такіх перспектыў, скажем так, я назову толькі некалькі, да прыкладу, чалавек вось зараз, напрыклад, працуе ў нейкай камерцыйнай структуры. Забралі ў войска, ён вяртаецца, яму кажуць, твае праблемы, твоё месца занятае. А што? Я радзіме пайшоў, як кажуць, долг аддаваць. І што мне радзіма? Радзіма пра мяне забыла, як заўсёды? Атрымліваецца так? Разумееце, долг. Я разумею, гэта вельмі высокія словы, і сапраўды, калі раптам вайна, усе пойдзем, але ведаеце, што значыць долг? Калі гэта быў Савецкі Саюз,
дзе сапраўды іншая была сістэма эканомікі, планавая эканоміка, да, ну, можна было казаць, дзяржава нас вывучыла, выкарміла, там, аддайце долг дзяржаве, Ну, да? яшчэ было пытанне Вось. іншае, даруйце. СССР гэта была краіна, якая ўвесь час воевала за вайну, войнамі. так. Але мы зараз імкнемся па артыкуле нумар 8 нашай канстытуцыі да нейтралітэту. Але больш за тое, мы, бацькі, узгадваем нашых дзяцей за нашы грошы. Мы ж плоцім і плоцім і плоцім. І на навучанне, і на ўсё, што заўгодна, да? І на аздараўленне, і на веды. Я просто пра што? Гэта ўжо не той доўг. Як бы я так не вельмі адчуваю, што нешта тут, ведаеце, я вельмі павінен, да, там, аддаць сына в уплату, ну, як бы зрабіце прапанову, вучыцеся размаўляць з беларусамі, з людзьмі, з грамадзянамі, як з грамадзянамі, абмяркоўваць, прапаноўваць, выслухваць адказ, вучыцца ўвогуле размаўляць з людзьмі, а не так, выйшаў за дзверы, мы так вырашылі. Хто вы такія, каб так вырашаць? Генералы? Ну, добра, а мы тыя людзі, якіх вы хочаце, як вы казалі, як гарматнае мяса. Так, ну, размаўляйце з намі па-чалавечай і па справядлівасці. Ну, хочу сказаць, што супакойвалі пэўным чынам, што будзе распрацавана нейкае дадатковае такое палажэнне, якое будзе там, скажем, рэгуляваць нейкія яшчэ ўзаемаадносіны і так далей. Але сутнасць мне падаецца ўсё роўна у адным. Мы, грамадства, павінны разумець, якая наша краіна. Нейтральная, значит нейтральная. З этого мы зыходзім пры тым, калі фармуем сваё войска. З этого мы зыходзім, калі мы гадуем наших дзяцей. І мы выстройваем, альбо наши дзеці кажуць, вот з такога ўзросту ўжо умеюць карыстацца зброяй, так, а калі ім 18 гадоў, то яны ўжо цалкам могуць зразумець, хочуць яны служыць у войску на прафесійнай аснове, ці яны могуць засвоіць там нейкую вайсковую спецыяльнасць выключна для таго, каб скарыстацца ёю пры выключнай неабходнасці. І паслухайце, я вельмі часта чую, пераход на кантрактную армію вельмі дарагі. Але калі мы сёння бачым адказ Міністэрства сацыяльнай бяспекі наконт прапановаў, давайце ўключым у старшых, кажуць, гэта таксама вельмі дорага. Так слухайце, можа ўсё ж такі танней сапраўды перайсці праз пэўны час на кантрактную армію, калі мы не можам гэтым хлопцам, да, якія не па сваёй волі туды ідуць, нешта забяспечыць, няхай туды ідуць тыя, хто хоча служыць, хто хоча аддаць гэтаму сваё жыццё, і будзем належным чынам пра гэтых людзей клапаціцца, да, і будзем належным чынам. А я разумею, чаго баяцца генералы, што ім не хопіць салдатаў. А тады хто ён такі, які генерал? Так нічога, мы і генералаў скарацім. Нічога, будзе меней генералаў, я думаю, што тут абарона, як это, здольнасць наша не ад гэтага не зменшыць. Ну, не ведаю, хутчэй салдат меней стане, а генералаў толькі более такое адчуванне. Тым не менш, пытанне да абодвух людзей. Вот я так думаю, бліжэйшымі днямі закон, падпісаны ўжо і парламентарыямі і сенатарамі, паступіць у Канстытуцыйны суд. Канстытуцыйны суд скажа, ўсё нармальна, ўсяму адпавядае, на подпіс кіраўніку дзяржавы, і ўсё. І далей жывем у адпаведнасці з гэтым новым законам. Ці што можна зрабіць рэальна сёння? Як я ўжо сказала, Зміцер, можна прапанаваць проста, але гэта вельмі трэба хутка зрабіць літаральна на працягу сутак, абгрунтаванне адпаведнасці гэтага закона іншым законам там аб адукацыі і Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, і даслаць у Канстытуцыйны суд такі запыт для таго, каб прыпыніць ўсё ж такі дзеянне гэтага закона, пакуль мы яго, як кажуць, грамадства яго не разгледзяць, не перагледзяць і не прыйдзе да пэўнага кансэнсусу. Я б яшчэ сказаў, нават калі ён будзе падпісаны, уступіў сілу, мы павінны ўсё роўна пра гэта казаць. Гавары праўду, ужо прыняла рашэнне, мы ўставім гэтае пытанне у кандыдацкія праграмы і кандыдатаў дэпутата, і нашага кандыдата ў прэзідэнты, мы будзем гэта казаць такім чынам, каб і наступны парламент, хто б там не быў, і наступны прэзідэнт павінны былі пераглядзець гэтае рашэнне. Яно кепскае для дзяржавы, несправядлівае адносінах да людзей. Дадам, а яшчэ лепей прапанаваць альтэрнатыўна. Прапануем, спадарня, мы вас пачулі. Такім чынам, усе, хто не згодныя з прынятым, ухваленым дэпутатамі Палаты прадстаўнікоў і Савета Рэспублікі законам аб тэрміноўцы, далучайцеся да Алены Анісім і Андрэя Дмітраева у тым, каб паспрабаваць даць задні ход гэтаму закону. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы разам з Аленай Анісім і Андрэем Дмітраевым. Дзякуй вялікі. Дзякую, прыемна было.
Маешь спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лови нас на спадарожнику Астра 4А. Координаты 4,8 градусов на усход, частота 12380 МГц, горизонтальная поляризация, хуткость плыни 27,5 мегасимволов за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі.